Працягваем наши раскопки. Что можно сказать, что сапраўды, як я казаў у мінулых наших фільмах, что тут стенка не пайшла ў той бок, яна завернула і ідзе туды. Гэта значит параллельна той іншай стенкі, якую мы яшчэ ось там будзем з вами раскопваць. Таму я не ведаю, што гэта вельмі падобна на печку, на падмурак печкі ў доме. Але, магчыма, гэта просто прыбудова да хаты. І гэтая прыбудова недзе таксама, ну, сама хата недзе тут таксама, можа быць, знаходзіцца. Будзем яе шукаць. Ну, але зараз вось з вами раскопваем прыбудову. Вымаем яшчэ одну цэглу. Ну, гэта відаць, што больш сучаснае. Все пакладзена зноў-такі на гліну. Вось мы бачым гліну. На самой гэтай цэглачкі нічога няма. Вкладваем. Дарэчы, хочу звярнуць, што у гэтым гліняным пласце, якім клалі цэглу, ёсць адсемачак, ну, шалупіння ці шалупайкі ад гарбузовых семак. Не ведаю, ці яны выпадкова трапіліся, можа гэта наўмысна клалася. Хутчэй за ўсё, што выпадкова, тому што такой традыцыі класці гарбузовыя семкі ў кладкі, мне падаецца, што няма. Вось яшчэ одна перспектыўная цэгла. Я яе бачу, яна вось, дарэчы, ужо і добра вытаскиваецца. Увага, увага, глядзім, уважліва глядзім. Супер клас! Просто супер клас, я вас віншую. І мы знайшлі цікавую цэглу. Дакладней, фрагмент цэглы. Я вам зараз яе пакажу. І адразу скажу, што фрагмент такой цэглы я ўжо тут знайшоў. У гэтай жа кладцы, ось там, на кутку. Вось, і я вам з задавальненнем зараз яе пакажу. Гэта цэгла, якую мы з вами не здымалі яшчэ на відео. Ну, глядзіце, зараз, хвилинку. Значит, спадарства, перед нами только что знойденная цікавая цэгла з кляймом. Дакладней, фрагмент цэглы. Што мы бачым? Я асабіста ведаю, што гэта за цэгла. Значыць, унізе яна складаецца вось з двухпавярховага надпісу, кляймёная з аблямоўкай. Вось, можна, конечно, прачытаць гэты надпіс як вось тут, як ліпа, але насамрэч тут написано ліца. И хутчэй за все тут написано белица. У меня есть такая уже цегла. Я вам яе покажу. Вось гэта инициал А, белица. А вось гэта хутчэй за все альбо инициал таксама брата белицы. Гэта літара Ш. Літара Ш, напэўна. Я сам яшчэ не ведаю, ці гэта рымская 3. Хутчэй за ўсё, што гэта літара Ш. А, Ш, беліца. Гэта альбо два браты, альбо гэта нейкі, ну, ініцыял, ці дакладней лічба майстра. Ну, я не схіляюся да гэтай думкі. Думаю, што гэта таксама яшчэ адзін ініцыял беліца. Гэта, відаць, два браты. Альбо гэта адзін чалавек, А, Ш, беліца. Хутчэй за ўсё, гэта прадпрыемства, якое належала нейкаму А.Ш. беліца, альбо А.Щ. беліца. Спадарства, перед нами только что знойдзены фрагмент цэглы з ініцыяламі. Я так мяркую А. З двух бокоў кропкі ідуць, з гэтага кропка, А кропка. Гэта хутчэй літара, не ведаю, Щ. Ці якая гэта яшчэ можа быць літара, не ведаю. Трэба вызначаць. Тут написано ліца, што па сутнасці хутчэй за ўсё беліца.
Ну, я так мяркую. Што гэта за літара, мы можам, вось гэта літара, мы можам параўнаць з яшчэ адной цэглай, якую я знайшоў. На фрагменце гэтай цэглы мы ўжо бачым цалкам, якая захавала больш захавала напоўніцу гэты штамп альбо гэтае клеймо. Мы бачым, што не, на жаль, вось тут ніякай кропкі няма. У нас ідзе літара А ці літара Л. Давайте тут паглядзім. Все ж таки літара А, потому што вось на гэтай цэгле перамычка на літары А відна. Тут незразумела літара. На гэтай цэглы больш выразна. Што гэта за літара, вызначыць вельмі цяжка нават. Калі падумаць, што гэта літара Шча, расейская, ну не ведаю. Можа быць, гэта рымская 3. Таксама не ведаем. Ну, трэба будзе гэта все штосьці высветляць. Внутры літары тут няма нічога. Просто вось яшчэ нейкая рысачка. Ну, будзем высветляць. На жаль, в інтэрнэце пра такіх цэгл няма. Ёсць іншыя варыянты цэглы беліца. І я вам потым іх пакажу. Я таксама знайшоў у сябе іх тут, на сваім лецішчы. Ну, тут гэта літара Е. Яна пісалася інакш, чым мы зараз яе ведаем. Тут ліца. І С таксама напісана адмыслова неяк інакш. Як бы зверху ідзе перамычка, як у літары П. Але вось гэты хвосцік, ну, гэта літара С. Дарэчы, і тут напісана беліца. Ну, на жаль, на маіх фрагментах убачыць гэтага немагчыма, але вось яшчэ вам пакажу адзін фрагмент. Таксама пачынаецца з літары Л. Дарэчы, літара І пішецца в адваротны бок, і гэта сустракаецца на старых цэглах. Тут увогуле літара С і А амаль што не відаць на гэтым фрагменце, і амаль што не відаць ініцыялы, так? Але гэта такая ж, гэтыя 3 цэглы, яны з аднаго прадпрыемства. Вось з гэтым клеймом. Ну, а выглядаюць яны вось так. Гэта мои 3 фрагмента цэглы, якія я знайшоў на сваім лецішчы. Вось. І таму я з упэўненасцю кажу вам, што гэта літара А, беліца. А вось што гэта за ініцыял, вызначыць цяжка. Магчыма, гэта Ш. Магчыма, гэта нешта іншае. І зноў такі, магчыма, гэта адзін чалавек по прозвішчу Беліца. Магчыма, гэта 2 чалавекі, А і яшчэ адзін. І гэта іх ініцыялы. Што, ну, натуральна, дазвалялася так рабіць пры вытворчасці цэглы. І клеймо дазваляе нам казаць, што цэгла гэта зроблена пасля 1893 году. Гэта ўжо тады, калі было патрабаванне, калі на клейме ставілася прозвішча і ініцыялы, альбо ініцыял. Я упэўнены, што цэгла Беліца была выпушчана ў вёсцы Новабеліца сучаснага Светлагорскага раёна. Там вядома па сведках, старажылах, што там была цагельня. Вось, атрымліваецца, што яе ўладаром быў нехта па прозвішчу Беліца, а ініцыял у яго А. І у мяне ёсць таксама доказ, што гэта нейкі Беліца А, таму што у мяне таксама ёсць фрагмент іншай цэглы, дзе менавіта вось так і ёсць гэта прозвішча. Я вас з ёй пазнаёмлю яшчэ ў сваім фільме. Вось. Увогуле цэглы з нашай Новабеліцы, з вёскі, альбо з новай, альбо старой Беліцы, дзе было прадпрыемства, я дакладна не ведаю, але ў гэтай вёсцы яно было. І гэта няма сумневу, што з гэтага прадпрыемства прывезлі гэтую цэглу.
Таму што ёсць меркаванне ў інтэрнэце, што цагельня была і ў Новабеліцы, гэта сучасны раён Гомеля, але спадарства, я больш чым упэўнены, што напрыканцы 19 стагоддзя, калі існавала Мінская губерня, Бабруйскі павет, вось існавала Гомельская губерня, наўрад ці жыхары вёсцы паганцы везлі цэглу з Новабеліцы Гомельскай, таму што гэта абсалютна іншая губерня, гэта абсалютна далёкая адлегласць. У меня ёсць 3 віда цэглы, Беліца, і на адным з іх напісана вельмі цікавы надпіс, я вас пазнаёмлю пазней з ім. Заставайцеся са мной, працягваем раскопкі.